Еўрарадыё.FM. Прывітанне ўсім слухачам Еўрарадыё. Мы ў жывым эфіры. Трансляцыю з нашай студыі можна глядзець праз нашы сацыяльныя сеткі, Facebook, ВКонтакте, Аднакласнікі, а таксама на нашым канале на YouTube. Міністэрства абароны хоча зрабіць больш жорсткім парадак прызыва ў беларускае войска. Ведомства распрацавала праект закона, на які ускладніць жыццё ухілістам, а ўчорашнім школьнікам пакіне толькі адну адтэрміноўку на атрыманне далейшай адукацыі. Гэта толькі дробязі, якія ёсць у гэтым законе. Таму мы, па-першае, з журналістамі Еўрарадыё і сябрамі нашымі вырашылі уважліва пачытаць гэты закон, вывучыць яго і распавесці вам, што зменіцца. Вось, а па-другое, распавесці вам свае гісторыі стасункаў з военкаматамі. У некаторых яны даволі цікавыя. У студыі наш корэспандэнт Міхась Ільін. Прывітанне. Прывітанне. Міхась і вялікі спецыяліст з сённяшняга дня, калі быў апублікаваны Ганнай Канапацкай праект закона гэтага аб тым, як зменіцца прызыў. Віктор Краўчук, прывітанне. Прывітанне. Ну што, хлопцы, дабегаліся, да? Мы здалі матэрыял пра гэты праект закона у, так бы мовіць, друк пад загалоўкам, што бегаць ад военкамата, бегаць ад павесткі, да, ўжо не варыянт. Да? Нешта прыдумалі чыноўнікі, каб з гэтым зрабіць, каб гэта перамагчы. Што гэта значыць, Віктор? Што гэта значыць? Ну, па-першае, адтэрміноўка для атрымання адукацыі будзе давацца толькі адзін раз. Ну, гэта тое, што... То бок, калі чалавек атрымаў сярэднеспецыяльную адукацыю, напрыклад, ён ужо не будзе мець адтэрміноўкі, каб паступіць у ВНУ. То бок, пасля школы ты атрымліваеш першы раз адтэрміноўку, калі паступаеш, напрыклад, у тое, што раней называлася ПТУ, а зараз называецца ліцэй, каледж, там ці вось нешта такое. Так. Калі ты пасля гэтага каледжа хочаш ва універсітэт, напрыклад, да, ці ў акадэмію міліцыі, то табе трэба служыць спершу ў войску. Сперша ты ідзеш у войска, таму што ў цябе няма адтэрміноўкі. Адтэрміноўка толькі адзін раз, гэта тое, што змяняецца, тое, што датычыцца, я не ведаю, кожнага, хто сёння вучыцца ў школе. Альбо, напрыклад, не атрымаецца атрымаць адтэрміноўку пасля ВНУ, калі вы хочаце пайсці ў магістратуру. То бок наступная сітуацыя. Чалавек пасля школы, пасля 11 класу ўжо паступіў ва універсітэт, адвучыўся там, і гэта была яго першая адтэрміноўка. І адзіная. І адзіная. Па меркаванні Міністэрства абароны, дарэчы, калі дэпутаты прагаласуюць яшчэ за гэта. Я так разумею, што 26 і 28 чэрвеня засталося 2 пасяджэнні на веснавой сесіі ў палаце прадстаўнікоў. Сёння муха прыляцела паслухаць наш эфір. Муха, табе нічога не пагражае, можаш ляцець. Вось, карацей, і вось на гэтых 2 пасяджэннях можна прыняць гэты закон у першым і ў другім чытанні, напрыклад. Калі гэта здарыцца, то ўжо ўвосень, восеньскі прызыў, я так думаю, будзе ажыццяўляцца... Ужо запрацуюць новыя правілы. Да, з нормах новых правілаў. Міхась, вось табе б дапамагло тое, што ты меў 2 адтэрміноўкі на кожную там перыяд сваёй адукацыі. Ці табе адной хапіла? Ну, у меня была ситуация, яшчэ ў той час, калі я вучыўся, то бок это 10 год таму, у меня была ситуация, калі я скончыў, павучыўся год в адным універсітэце, вырашыў, што мне не падабаецца тое, што я навучаюся, я хачу займацца чымсьці іншым. Это, дарэчы, для маладога чалавека, я пераб'ю, прабача, это абсалютна нармальна, да? Ты паступіў, павучыўся, як бы, і зразумеў, што не тое. На захадзе, там, дзе Польша і гэтак далей, да, гэта абсалютна сітуацыя працоўная, да? Чалавек можа змяніць там пяток ВНУ перад тым, як знойдзе тое, чым ён сапраўды хоча займацца. Што было ў нашым выпадку? І я проста забраў дакументы і вырашыў, што з наступнага года буду паступаць на іншую спецыяльнасць, хаця гэта быў адзін той жа універсітэт. І я проста пазней паступіў у выніку, прыйшоў чарговы раз восенню адзначыцца ў военкамаце, і мне, в прынцыпе, гэта удакладнілі, што добра, што ты забраў дакументы. Я не ведаю, наколькі гэта было законна, тое, што мне сказалі, але была такая фішка, што калі бы цябе выгналі, а не ты сам бы забраў бы дакументы, то все, бы пайшоў бы зараз служыць.
То бок адтэрміноўка адтэрміноўкай, але Так. калі цябе выгналі, адтэрміноўка скончылася. А калі Так. забраў дакументы, не скончылася. Ну, Мне не дзіўна. Я ў гэта пытанне неяк так не паглыбляўся, тому што меня прахалявіла і добра, не пойду служыць, і файна. А мне здаецца, дарэчы, што такія выпадкі вось у гэтым новым праекце закона не абмяркоўваюцца. Я маю на увазе, не рэгламентавана, як ты сыходзіш з... А навошта іх рэгламентаваць, да, калі ёсць толькі адна тэрміноўка? Забраў дакументы, адтэрміноўку страціў. Я так разумею новае палажэнне. Тут будзе паступіў і ўжо страціў адтэрміноўку, па сутнасці. Паступіў і страціў, скарыстаў, да? Скарыстаў, так. Другого жыцця, вот такого, да, як там зорачкі недзе у куточку экрана няма. Давайте про повестку. Вось про повестку это самое цікавае, бо я так разумею, што у нас тут сабрались все людзі ў студыі, якім больш за 27 гадоў. І мы можам абсалютна спакойна тады як мужчыны паразмаўляць пра тое, як жа большасць беларусаў ухіляецца ад прызываў войска. Самы папулярны спосаб такі. Цёця паштальён прыносіць повестку, а дома нікога няма. Няма. Нарэшце дома адкрывае мама ці бацька, да? Вось, і яны кажуць, мы ж не той самы прызыўнік, да? Мы не будзем распісвацца за повестку. Калі ваенкамат нарэшце дзе-небудзь знаходзіць прызыўніка, прызыўнік кажа, слухайце, это ж ваши праблемы, што вы не паінфармавалі мяне, куды, калі трэба было прыйсці на прызыў. Да? Я дагэтуль не ведаю, я ў павестцы не распісваўся. Да? Штрафуйце мяне, канешне, але не больш. Да? У войск мяне вы не адправіце. Што змяняецца? Віктор. Зараз у нас уводзіцца паняцце тыя, хто не прайшоў воінскую службу па прызыве, не маючы на тое законных падстаў. То бок, калі вам даслалі повестку, і вас не было дома, то гэта ўжо лічыцца, быццам бы вы былі дома. Не важна. Былі, не былі. Повестка закінутая. Вас праінфармавалі, і вы павінны былі пра гэта даведацца. І калі не прыйшлі ў ваенкамат, то гэта ўжо ваша праблема. Прызыва. То бок ён, гэты чалавек робіцца як? І калі ён не прайшоў воінскую службу, лічыцца, што ён не меў на тое законных падстаў. Маецца на ўвазе, што чалавек, якому ввогуле выпісалі повестку, а ён не прыйшоў, ён лічыцца тым, хто не прайшоў воінскую службу па прызыве, не маючы на тое законных падстаў. То бок это было незаконна. То бок это было парушэнне. Нават калі ты сваю повестку ў вочы не бачыў, Віктор, ты бегаў ад повесткі? Я не бегаў. Ты адкасіл неяк іншым чынам. Па стану здароўя я адразу не быў годны. У мяне была ваенная кафедра, і такім чынам я таксама не атрымліваў ніколі повестку ў ваенкамат, каб з'явіцца з рэчамі на прызыўным пункце. Михась, твоя гісторыя. Зноў твой выхад. У меня есть такі жарт, які хіба зараз ужо з гэтымі папраўкамі будзе не актуальны. Гучыць ён так, што чаму мяне навучыла войска? Войска меня научила, что калі ты не будешь падыходзіць да домофону і не падымаць незнакомыя нумары, то служыць ты ў ім не будзеш. І гэты жарт страціў актуальнасць, бо цяпер дастаткова факта афармлення повесткі. Моя гісторыя такая, што... У каго ёсць сумневы? Мной зацікавіўся ваенкамат недзе ў 2013 годзе, акурат перад восеньскім прызывам. Пачалі прыходзіць спачатку такія павестачкі проста ў скрыначку, з'явіцеся, пазней пачаліся тэлефанаванні, пазней там яшчэ неяк там, ужо там нібыта непасрэдна хадзілі, грукаліся ў дзверы. Я проста тады жыў з бацькамі, паставіў усіх там сваіх родных інфармацыю, што нікому не адчыняйце, мне няма дома. В прынцыпе, там тэлефанавалі ўжо пазней на мабільныя бацькам, там ужо нейкія былі такія... Шукалі цябе так нармальна? Шукалі, але, ў прынцыпе, я хаваўся толькі дома, фактычна. І тым не менш, неяк уручыць повестку мне не змаглі. Хаця, наколькі разумею, магчымасцяў было значна больш. Бываюць сітуацыі, калі сапраўды вайскоўцы, калі вельмі прынцыпова, можна было і падкарауліць ля пад'езда. Заходзіць, можна было і дадому зайсці, я думаю, з міліцыі, і ў урачыстай атмасферы, абстаноўцы уручыць повестку. Але, значыць... Да, і было вельмі дзіўна, бо насамрэч... То бок, калі бы я б, напрыклад, ввогуле на той момант жыў бы ў іншым горадзе,
працаваў у іншым горадзе, то там знайсці мяне неяк было бы зусім бы немагчыма. Бо, напрыклад, я фактычна жыў па месцы прапісцы, то бок там адшукаць літаральна можна было проста падкароўліць. Вось, неяк прахалявіла мне ў гэтым выпадку. Ну, мне здаецца, што якраз таки тое, вось гэтая сітуацыя, да, ты жывеш у іншым горадзе, знайсці цябе немагчыма, яна і падштурхнула Міністэрства абароны да таго, каб уключыць вось гэты пункт, ну, у новы праект закона. Сэнс у тым, што тыя, хто абгрунтоўваюць, чаму менавіта такі закон напісаны ніжэй, наўпрост кажуць, што прызыўнікоў не хапае, да, што ёсць дэфіцыт прызыўнікоў. Вось. І, натуральна, частка гэтага дэфіцыту – это тыя, хто, не ведаю, прынцыпова ці выпадкова ці яшчэ як-небудзь з'ехалі, і да якіх дагрукацца немагчыма. Магчыма, яны таксама ўсе думалі, што ты з'ехаў. І працяг гісторыі ў тым, што просто для себе уже так становится стандартным, то, что там не подходишь до домофону, не отказываешь на незнаёмые номеры. Самі Хась выйграў латарэю. Джекпот. Ну, джекпот хутка скончыўся. Ладно, што было? Восеньскі прызыў недзе ўжо праходзіць, ну, толькі скончыўся прызыў там, і акурат 14-й год у мяне шмат сяброў, якія акурат патрапілі пад прызыў, і была сітуацыя, што проста паехалі за горад, мы адзначаць адпраўку нейкага з хлопцаў. І гэта была тамашоўка, я сам з Брэста, хто ведае тамашоўку, гэта памежжа з Украінай. І намі было выбрана гэта месца менавіта тым, што побач акурат пераезд ва Ўкраіну, і там ёсць дьюти-фры, які можна паехаць і затарыцца. Пешу пераходзіць... Мы паехалі на машыне, акурат, бо яшчэ былі цвярозыя. Мы паехалі на машыне, і ўжо на мяжы там былі 3 чалавекі, якіх там былі пашпарты з сабой, всякае такое, чтобы затарыцца. І ўжо на мяжы штосьці дзіўнае адбываецца. Нас всех пропускаюць, нашу машыну не пропускаюць. І пазней падыходзяць асабіста да мяне і кажуць: Михаил Александрович, што з вами не так? Бо вы у нас у спісе невыязных. Я такой, я спачатку дурачка врубаю, што не ведаю, а я спачатку не змог здагадацца пра то, што з военкаматам звязана. Но мне кажуць: а вы там, может, аліменщик вы ці яшчэ што-небудзь. Такі паглядзіце на мяне, які аліменщик. Я казаў, магчыма, з военкаматам. Но мяне неяк яшчэ трымалі гадзіну асобна. Наколькі я разумею, спрабавалі датэлефанавацца кудысьці там Брэст, там неяк там разабрацца, но вырашылі выніку, што неяк там пасылаць чалавека з Брэста, каб он мне ўручыў павестку там у пятніцу вечары, там амаль што ў ноч тамашоўку там. Ну, это бессэнсоўна, і мяне адпусцілі. Ну, просто хлопцы, якія ехалі з алкаголем, паехалі далей. А так я даведаўся, што недзе, так я ў траўні даведаўся, што з канца сакавіка я з'яўляюся ў спісе невыязных. І самае цікавае, што у гэтых папраўках там ёсць пункт па абмежаванню выезда за мяжу. Так, і ён цяпер будзе прымяняцца, калі гэты праект закона прымуць без змену, ён будзе прымяняцца да ўсіх, на каго выпісаная павестка, незважаючы на тое, уручаная я, атрымаў, распісаўся ці не. Сябры. Але, але табе і не ўручылі. Ты маеш на ўвазе, што гэта так і было. Так, фактычна на практыцы было. На практыцы. Бо впершыню я атрымаў павестку, за якую я распісаўся толькі ў 15-м годзе. Гэта быў 14-й год. Але цяпер гэта занатавана. І цяпер гэта факт. Сябры, наш гукарэжысёр падказвае, што нам час перарывацца на кароткую паузу, за якую вы пачуеце выпуск навінаў, а пасля праз 2 хвіліны мы працягнем абмяркоўваць праект новага закона, які зменіць парадак прызыву ў беларускае войска. Заставайцеся на Еўрарадыё. Еўрарадыё. Мы першае рок-радыё Беларусі. Самыя свежыя навіны і аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці і ў інтэрнэт-прасторы. 24 гадзіны на суткі нас можна знайсці на старонцы euradio.fm. Лаві нас на спадарожніку Астра 4А, 4,8 градусаў на ўсход. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Еўрарадыё. Навіны – наша справа. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі на гэты час.
У Горках Магілёўскай вобласці чыноўнікі планавалі адкрыць памятную дошку і помнік у гонар расійскага імператара Петра I, але цяпер перадумалі і ў райвыканкаме і ў адміністрацыі Магілёўскай вобласці свае намеры адмаўляюць, кажуць, што былі парушаныя працэдуры ўзгаднення. А нататку з праграмай мерапрыемства, апублікаваную на сайце мясцовай раёнкі, называюць дэзінфармацыяй. Я нагадаю, што расійскі цар Пётр Алексеевич, Пётр I, наведаў горад падчас паўночнай вайны. Горкі ад ягоных войскаў не пацярпелі, але Магілёў, Віцебск Пётр з войскам спалілі дашчэнту, а ў Полацку забілі манахаў і ўзарвалі Сафійскі сабор. Такім чынам, беларуская і расійская гісторыя глядзяць на гэтыя падзеі з адваротных бакоў. У Міністэрстве аховы здароўя пракаментавалі здарэнне з амбасадарам Сербіі Вілька Кавачвічам, які 22 чэрвеня страціў прытомнасць падчас наведвання ў Мінску вёскі спартоўцаў. Амбасадару зрабілася кепска ад душнага і гарачага надвор'я. Яго шпіталізавалі ў бальніцу хуткай дапамогі, але падаючы ён зламаў сабе рэбры, атрымаўся пнеўматаракс. Цяпер ягоны стан стабільны, самаадчуванне значна палепшылася, паведамляе Міністэрства аховы здароўя. У нечаканым месцы знайшлі міліцыянты мужчыну, які спачатку ўкраў абутак, а потым і пляшку гарэлкі. Мужчына знайшоўся ў цэнтры ізаляцыі правапарушальнікаў на завулку Акрэсціна. Калі тэрмін арышту за скрадзеную гарэлку скончылася, мужчыну сустрэлі аператыўнікі крымінальнага вышуку з пастановай аб затрыманні яшчэ і за крадзеж басаножак з крамы. Спёка адступае, але напрыканцы тыдня пахаладае да 16 градусаў. Заўтра ж усё яшчэ спякотна да 29 градусаў цяпла. Еўрарадыё.фм. Вяртаемся ў студыю Еўрарадыё. Мы працягваем размову пра тое, як зменіцца парадак прызыву ў беларускае войска. Міністэрства абароны падрыхтавала праект закона, які ўжо перададзены ў палату прадстаўнікоў. Ён можа быць прыняты 26 ці 28 чэрвеня, і тады ўжо восеньскі прызыў, ўсё будзе па-новаму. Як мы ўжо сказалі, бегаць ад павесткі будзе ўжо не варыянт. Як мы ўжо сказалі, толькі адна адтэрміноўка будзе ў тых, хто збіраецца пасля школы працягваць адукацыю. З кім мы гэта ўсё абмяркоўваем? Гэта журналіст Еўрарадыё Міхась Ільін і кансультант Еўрарадыё, у прыватнасці вось па гэтым новым законе, які сёння ўвесь дзень чытаў, Віктор Краўчук. Прывітанне яшчэ раз, калегі. Вітаю. Так, давайте, вось мы ўжо пра невыезд пагаварылі, да, што невыезд будзе, забарона на выезд з Беларусі будзе прымяняцца нават да тых, каму проста прынеслі павестку дадому, а не да таго, хто там распісаўся і не прыйшоў. Можна не распісацца і не прыйсці, але цяпер ты таксама будзеш невыездным. Па факце Міхай з гэтым сутыкнуўся яшчэ ў 2014 годзе. Вось, але цяпер гэта будзе занатавана заканадаўча. Віктор, распавядзі, якія яшчэ абмежаванні будуць на тых, хто, вось як гэтая фармулёўка ўводзіцца, да, на тых, хто... Не прайшоў воінскую службу па прызыве, не маючы на тое законных падстаў. Не маючы законных падстаў пазбегнуць яе. Так вось, калі не было падстаў законных не прахадзіць воінскую службу, будзе забаронена працаваць на дзяржаўнай службе людзям. Гэта тычыцца чыноўнікаў, то бок вы не зможаце быць чыноўнікам. У вертыкалі, таксама... у дзяржаўным апараце. У дзяржаўным апараце, так. У пэўных месцах можна. Не ўсе чыноўнікі дзяржаўныя служачыя, але ў прынцыпе, там, дзе важныя пасады, там ёсць гэтая стаўка дзяржаўнага служачага. Таксама вас не возьмуць на працу ў следчы камітэт, Міністэрства па надзвычайных сітуацыях, органы ўнутраных спраў, органы фінрасследаванняў камітэта дзяржкантролю і дзяржкамітэт судовых экспертыз. Гэта ўсё, ў прынцыпе, выглядае даволі... Усё акрамя дзяржслужбы, я б сказаў. Заканамерна акрамя дзяржслужбы. Што прыводзіць... Ёсць у Беларусі некалькі экспертаў па, як бы гэта сказаць, воінскай справе. Вось, адзін з іх гэта Ягор Лебедок, і ён у сваіх каментарах да закона піша, як абгрунтоўвае Міністэрства абароны тое, што нельга браць на дзяржаўную службу людзей, які не адслужылі ў войску. Увогуле, это некі... Не маючы законных падстаў. Не маючы законных Калі падстаў. ў цябе проста тэрміноўка па стане здароўя, то цябе можна браць на дзяржаўную службу. Так. Вось, і гэта таксама важна. Да? Міністэрства абароны кажа, што, напрыклад, старшыні
райвыканкамаў ці абласных выканкамаў у вайсковы час з'яўляюцца таксама старшынямі мясцовых саветаў абароны і начальнікамі зоны ці раёна тэрытарыяльнай абароны. Значыць, яны мусяць разбірацца ў вайсковых справах і ўмець кіраваць падначаленымі ім тэрытарыяльнымі войскамі. Але, далей заўважае Ягор Лебедок, як чалавек, які пасля каледжа, ліцэя, школы, ВНУ, ну, хаця это яшчэ куды не шло, адслужыў салдатам там некалькі месяцаў і нават да 1,5 гадоў, як ён атрымае навыкі кіравання людзьмі, кіравання тэрытарыяльнымі войскамі? Ну рэальна, ніяк. Ён як быў салдатам, пачаткоўцам, я не ведаю, што людзі робяць у войску. Мы за апошнія гады, за час, калі ішла справа Коржыча, наслухаліся таго, як там людзі бавяць час, у чым заключаецца вайсковая падрыхтоўка. Ну, не заключаецца. Яна ва ўменні, плац, маршыроўка, гэта ўсё. То бок разборка, зборка аўтамата Калашнікава, там часам адвозяць на стрэльбы, часам ты капаеш окопы, ну вот это вот все. Вучыць, як прыбіраць тэрыторыю для прыезда ў ворага. Хорошая стендатара адразу бачна і чуваць. Вось, карацей, сэнс у тым, што ў войску салдат не вучаць кіраваць тэрытарыяльнай абаронай. І таму гэтая падстава, на якой тым, хто без законных падставаў не служыў у войску, немагчыма займаць пасады на дзяржаўнай службе, яна выглядае вельмі і вельмі дзіўна. Што яшчэ заўважае Егор Лебедок цікавых? Я вам скажу, што вельмі цікавае назіранне пра тое, што няма у вось гэтых папраўках у гэтым новым законапраекце стымулюючых захадаў для праходжэння вайсковай службы. Толькі рэпрэсіўныя. То бок, вам забароняць гэта. Вы не зможаце гэта. Вы не зможаце на дзяржслужбу. Вы не зможаце выязджаць. Адна толькі адтэрміноўка. Ёсць адзін пункт. Вот мы знайшлі. Спадару Егор, мы знайшлі адзін пункт, і гэты пункт датычыцца размеркавання. Віктор? Так, згодна з законапраектам, прапануецца дазволіць выпускнікам, якім трэба адпрацоўваць па размеркаванні 2 гады, замест размеркавання адслужыць у арміі. Наколькі размеркавалі, столькі адслужыць, і у гэтым выпадку не трэба будзе дзяржаве кампенсаваць грошы, якія былі выдаткаваныя на навучанне. Зараз хіба не так? А зараз, калі ты не адпрацаваў па размеркаванні, ты мусіш плаціць дзяржаве... Не, але все роўна ты можаш адслужыць, і тебе ўжо размеркавання не трэба. Мне здаецца, што не. Наколькі я ведаю па сваім сябрам, то шмат хто пайшоў у войска, наадварот, каб пазбегнуць размеркавання. Мне здаецца, што могуць забраць у войска, але пасля ты ўсё роўна вернешся і будзеш адпрацоўваць размеркаванне. Пасля ВНУ войска ж забіраюць на год, наколькі я ведаю. Размеркаванне 2 гады, а тут трэба удакладніць гэта пытанне, бо я ведаю шмат сяброў, якія менавіта папрацаваўшы год, напрыклад, у школе, зразумелі, што не, я ў школе не магу працаваць, лепей я пайду год там у войску паслужу, бо все роўна прыйдзецца войску служыць. Можа, яны спадзяюцца на гэта? Я ведаю сяброў, якіх такое было. То бок, у прынцыпе, саскочыць з размеркавання можна такім чынам і зараз, але гэта ізноў жа занатоўваецца, магчыма, да? Магчыма, так. Мне здаецца, што такого механізма няма. Я, напрыклад, пра такі механізм не ведаў. Вось прыкладна так выглядае галоўнае, што ёсць у гэтых папраўках. Як слушна заўважыў Віктар, іх могуць дэпутаты не прыняць. Якое гэта было ў сёлета самае пратэснае галасаванне? Здаецца, 6 чалавек, 6 дэпутатаў было супраць, абмяркоўваліся, это быў закон аб персанальных дадзеных, прымаўся. Вельмі цьмяны, з незразумелымі фармуліроўкамі. Напярэдадні былі каментары накшталт таго, што гэты закон забараняе фатаграфаваць катэджы чыноўнікаў, напрыклад, таму што катэджы чыноўнікаў, гэта, о божа, гэта ж іх персанальныя звесткі. Вось, і фактычна гэты закон ставіць усю журналістыку пад пытанне. Вось, і 6 дэпутатаў было супраць. Тут, мне здаецца, шансы таго, што не прымуць гэтыя папраўкі невялікія.
Але магчыма Могуць унесці нейкія змены. да, магчыма будуць унесены гэтыя змены. Так ці інакш ці 26 ці 28 прыйдзе прадстаўнік міністэрства абароны у палату прадстаўнікоў і будзе прадстаўляць гэты закон дэпутатам. У дэпутатаў будуць пытанні. Чым гэта скончыцца, ну, пабачым у бліжэйшыя дні. Ці ўсё важна, ці ўсё, што мы збіраліся, мы сказалі. Я забыўся, дарэчы, яшчэ одну важную штуку. Віктор Малішэўскі, антыжурналіст, да, ён напісаў таксама вельмі цікавую рэч па матывах гэтага закона, што ў нашай канстытуцыі, это, канешне, у Беларусі слова, якое нельга называць, да, таму што яе як быццам бы нема. Да, вось, але ў нашай канстытуцыі занатаванае права на свабоднае атрыманне адукацыі. Это важно, таму што вось гэтыя папраўкі, яны натуральным чынам абмяжоўваюць права чалавека на адукацыю. Толькі адна адтэрміноўка, гэта значыць, што па канстытуцыі ты маеш права паступіць у ВНУ, напрыклад, у магістратуру пасля дзённага там ці завочнага універсітэта, да, курса, а па факту ты як бы мусіш пайсці служыць. Ці задасць хто-небудзь з дэпутатаў пытанне прадстаўніку Мінабароны. Ніхто ж не забараняе пайсці адслужыць і пайсці далей вучыцца. Ну, гэта ўсё ж такі... Вось такі можа быць адказ. Да? Вось, то бок такая адтэрмінаваная свабода. Так, так. Вельмі па-беларуску. Вельмі, да. Ну, што сказаць. Можна сапраўды і так разумець Канстытуцыю. Відаць, канешне, дрэнна, што мы падказалі прадстаўнікам Мінабароны, як ім адказваць. Будзем спадзявацца, што яны нас не чулі. Ну... Хто-небудзь дакладна нас чуў. Гэта я магу табе паабяцаць. Вось, я магу распавесці яшчэ адну... Я думаю, што па сутнасці мы абмеркавалі. Да? Я проста усе ведаюць, цяпер ведаюць, як Міхась пазбегнуў беларускага войска. Усе ведаюць, як Віктор. Я яшчэ не пазбегнуў. Ну, в сэнсе, это был не канец гісторыі, бо насамрэч я проста мне ў выніку ўсё роўна Вручылі павестку. Ну, вручылі вельмі дзіўна. У тым плане, карацей, вельмі караценька, без якіх падрабязнасцей. У 2014 годзе у меня быў там канфлікт з соседам по лецішшу, ну, бацькоўскі. Томашоўцы. Не Томашоўцы, но это было под Брестом. І я там заяву напісаў на соседа, там адміністрацыйная справа была, но вынікам гэтай адміністратыўнай справы было тое, што у выніку разглядалася крымінальная справа, фігурантам якой я быў ужо, нібыта за паклёп і все астатняе. І гэта справа, ну, там справа была вельмі дурацкая, і нават супрацоўнікі міліцыі разварочвалі гэту справу назад заўсёды, але там чамусьці ўчапіўся гэта пракуратура абласная, і яна вось за гэту справу чаплялася, і паўгады там працягвала, заставляла мне хадзіць да міліцыі, там са мной разбіральніцтва праводзіць. На выніку гэтага вылезлася тое, што неяк пра гэтыя мае паходы ў міліцыю даведаліся менавіта супрацоўнікі ваенкамата. Менавіта так я неяк трапіў у іх базы, і менавіта так... Яны даведаліся, дзе цябе можна знайсці? У міліцыі. І ў чарговы раз, калі мне тэлефануе участковы, які займаўся гэтай справай, маёй справай, ён тэлефануе мне ў чарговы раз, ужо там паўгады працягваецца, прыйдзі там чарговы раз там на чарговы следчы дзень. Я прыходжу, і там сидзіць военком. Сидзіць военком, так сапраўды. І кажа: Михаил Александрович, што вы ад нас хаваецеся? Ну і вось. І толькі так вось мне уручылі павестку, это ўжо быў пачатак 15-го года, то бок фактычна, калі бы я бы там недзе там, ну, не здарылася бы са мной гэтая сітуацыя там канфліктная, то я бы мог бы там, ну не ведаю, до 27 год просто там не падыходзіць да домафону, і нічого, ну, як бы, і ніяк бы мне гэту павестку бы не вручылі па выніку. Але вручылі толькі так, вось, ну і пасля гэтага ўжо пачаліся мы там хаджэнні. Ну, то бок наратыў у тым, што нельга высоўвацца. Вообще ніяк. Ну, калі ты не парушаеш закон... Калі ты бегаеш ад войска,
ты мусіш быць цішэй вады ніжэй травы, хаця ўжо з гэтымі папраўкамі гэта не выратуе. Ну, Вось, так. але калі цябе крыўдзіць сасед, мусіш цярпець. На жаль, так. Вось, бо іначай там Не, ну пачнецца. просто ідэальны варыянт, наколькі я ведаю, просто па шмат якім знаёмых, як яны пазбавіліся войска ў свой час, ну просто з'ехалі ў Расію працаваць. І, в прынцыпе, на гэтым всё. То бок, калі я нават калі жыў вось па прапісцы, было шмат варыянтаў мяне адшукаць. Мне просто там шасціла час ад часу просто там. Ось, а калі ты жывеш в іншым горадзе і працуеш, нават в іншай краіне, ну, прычым у краіне, з якой у цябе няма там мяжы, Да. то ўвогуле Ну, фактычна. але гэта псіхалагічна цяжка. Ты ведаеш, што ты з'язджаеш у Расію, ты ведаеш, што табе, ў прынцыпе, нельга, непажадана, да? Вяртацца можна, але можаш рызыкуеш, правильно? Ну так. Вось. Так вось я хацеў распавесці гісторыю. Я не касіў ад войска, таму што я скончыў ваенную кафедру. Вось, і з'яўляюся, так бы мовіць, палітруком, спецыялістам па маральна-псіхалагічным забеспячэнні асабістага складу. Вось, і аднойчы вельмі даўно Мы супрацоўнікі Еўрарады перыядычна з гэтымі навыкамі трываецца на сабе стракаем. бедалагі. Вось, ну, карацей, мяне хацелі аднойчы выклікаць на вучэнне захад 2000, мне здаецца, 9. Гэта было вельмі даўно. Раз на 4 гады праходзіць такія вучэнні захад. Вось, і мне прыйшла павестка з'явіцца ў ваенкамат. Але я не мог з'явіцца ў ваенкамат, таму што мы тады працавалі на Еўрарадыё вахтавым метадам з Варшавы. Вось, я знаходзіўся ў Варшаве ў тую пятніцу, калі мне было прызначана ў ваенкамаце, я быў у Варшаве. А я тады патэлефанаваў у ваенкамат і кажу з Варшавы, што важна. І кажу, не магу прыйсці, знаходжуся за мяжой, магу ў панядзелак да вас. Яны кажуць, прыходзьце, канешне, ў панядзелак, нет праблем. Ну, тут я такі кажу, а навошта вы вообще мяне выклікаеце? Я ж все уже, як бы, военкафедра. Хочуць, скажем, мы выклікаць вас на вучэнне захад 2009. Я кажу, так слухайте, я ж ничего не умею. Это ж такие важные вучэнні, беларуска-расійскія, стратэгічныя вучэнні, захад 2009. А я з военкафедры 5 гадоў таму скончыў і больш ніякага дачынення да войска не меў. Трэба было ім сказаць, што ты рэпартаж зробіш адтуль. Гэта была іншая. Дарэчы, раскажу зараз пра журналіста Радыё Свабода Ягора Маёрчыка, легендарную гісторыю, які даводзіў усім, хто яго на зборы цягнуў. Я, хлопцы, казаў, журналіст Радыё Свабода. Вы не хочаце мяне бачыць на зборах. І наказалі, слышишь ты, давай, едь, типа, былі у нас тут уже журналісты і Радыё Свабода, все так казалі, карацей. Ну і заехаў Егор участку, напісаў там у анкеце, нарэшце, што ён журналіст Радыё Свабода. Калі запаўнялі анкету, і праз 2 гадзіны да яго прыбеглі і кажуць, слухайце, памылка адбылася там, давайте вы, значит, поедете назад у Мінск. А Егор уже не хоча ехаць у Мінск. Егор уже хоча пісаць рэпартажы пра беларускае войска са збораў. Вось, на Радыё Свабода кажа, ніякай памылкі, все, я прыехаў, вот мои сапагі, боты, вось мой ложак, там, да, все, капец, я застаюся. Ну, карацей, выцягнули Егора. Вось, а я кажу, я нічога не умею. Ну, навошта я вам на такіх сур'ёзных вучэннях? А яны кажуць, слухай, да мы такіх, як ты, 10 тысяч человек выкликаем на это серьезное вучение. Не парься, все будет добро, да? Ну и мы подумали на Еўрарадыё и выдали новинку про то, что на вучение захад 2009 выкликают 10 тысяч вот таких вот, как я, которые ничего не умеют. Вот. И в понедельник я пришел в военкомат, и выявилось, что все, мои послуги Радиме уже не потребны. Дякую, Павел Леонидович. Все, іншых кого-небудь, значит, зацягнем да побачення. Вось такие у нас розныя. Дарэчы, Михась, мне здаецца, што я тебе увесь час перебиваю, ты так і не дараспавёў. Вось атрымаў ты павестку. Да, вось атрымаў ты павестку. Ну, вельмі караценька, вельмі тэзісна. На вас хвіліна, на самом деле, засталася. Да, я таксама, карацей, скандаліў з усімі, казаў, што я не буду служыць, мне гэта не цікава. Ну, просто хадзіў па павесткам выніку, каб там прайсці ўсе гэтыя працэдуры, да, медагляды, все это праходзіў. І выніку я дайшоў до того, дайшоў ужо да купцоў,
А так як я быў такі залётны, які не хоча служыць, гэта былі ЖДВ, то чыгуначныя войскі, самае трындзец, як кажуць, хаця все кажуць, што паўсюль трындзец летам. І ў выніку, калі купцы ўжо там глядзелі мяне, запыталі, а дзе вы працуеце, малады чалавек? Я ўжо тады афіцыйна працаваў на Еўрарадыё, быў корэспондэнтам Брэста. Я кажу, я працую на Еўрарадыё. Они такія, а што гэта такое? Я кажу, ну, это кажуць, а это БНФ-ы нейкія? Так, я кажу, так, это БНФ-ы, вось менавіта так. И мне кажется, так что вы будете позднее отслужите и будете писать про нас всякие гадости? Я кажу, нет, я буду подчас писать про вас такие гадости. Ну, в принципе, гэта мне подарило свободу. Сябры, і журналісты Еўрарадыё распавялі, як яны касілі ад войска. Мы разгледзелі папраўкі, якія Міністэрства абароны хоча прыняць у парадак прызыву. На гэтым сканчаем. Всё, да пабачэння. Да побачення.